Кнігі без літар на камунікат.орг. У каханні, у тым, ці зрэалізуецца яно дарэшты, не толькі ад узаемнай прыхільнасці і моцы пачуцця ўсё залежыць. Часам гэта толькі выдае, што каханне папярэдні досвед, не мае нават значэння ўдалы ён ці не, можа адолець. Насамрэч досвед часта мацнейшы за пачуццё. Ён зазвычай і перамагае. Асабліва, калі ўеўся ў цябе і ўжо не маеш ні сілы, ні жадання працівіцца ягонаму дыктату. Вось здаецца нешта новае на даляглядзе, свет у акне, а як распарадзіцца ім, не дасце рады. Без памідораны той падчас абеду, што і вабіць пакласці на талерку, і боязна. Пачнеш рэзаць, а яна возьме ды пырсне з-пад ножыка, на которого суседзіў, як некалі было ўжо, памятаеш, аднойчы. Зрэшты, у кожнага свой досвед, і колькі досведаў, гэтулькі гісторый. Мая гісторыя пачалася 2 гады таму. Час быў каламутны, вэрхал усюды, мітусня перабудовачная. Сваякі з-за мяжы пачалі адгукацца. Матчын дзядзька, бабін малодшы брат Юльян, той самы, за якога мяне па сканчэнні школы ў лётную вучэльню не залічылі, даслаў ліст з Парыжа. Маўляў, старею, 80 неўзабаве, дык ці мог бы каторы з вас крэўных прыехаць? Выдаткі дарожныя сплачу, адно клопату вам будзе пацешыць дзеда прысутнасцю тыдзень-другі. Я тады толькі з банка, дзе рабіў інжынерам па аўтаматызацыі, звольніўся. Кампутарныя праграмы, наладка, рамонт, самі разумееце. Ну і начальніцы па сумяшчальніцтве, так бы мовіць, судзячнасці за ўладкаванне на ўезжнае месцейка, адзіноты, на лечішчы памагаў пазбывацца. Нібыта і несур'ёзна тое было па першасці, а я і не заўважыў, як прыкіпеў душой да каханкі. Яна за мяне на 12 гадоў старэйшая, дык вучылася яму таму. Аказалася, ні аднаго мяне. Прыязджаю неяк увечары на лецішча, а яны ўдваіх з напарнікам маім, Артурам, на канапе. Развіталіся з ёю. Пайшоў я з працы. Ды так цяжка далося расстання, што ажно хваробіну праз яго зарабіў. Сэрца ные, ціск то высокі, то наадварот нізкі, галава трашчыць, як з бадуна, млявасць, а галоўнае, нейкі незразумелы страх, бы птушаня тое дачасна з гнезда выпнутае скоўвае. Да лекара пайшоў, а ён кажа, неўроз у вас трэба варункі жыццёвыя часова змяніць. З'ездзіце куды, праветрыце і ўсё наладзіцца. Тут акурат той самы ліст ад дзеда паштарка прыносіць. Падумаў я, памеркаваў і вырашыў ехаць. З паперамі, праўда, намітрэнжыўся, пакуль пашпарт ды візу афармляў, але яно і добра можа. Нішто ж так ад болькі не адцягвае ўвагу, як неспадзяваная турбота. Прыязджаю, значыцца, ў Парыж. Сваяк спаткаў як роднага на станцыі, прывёз на таксі дадому. Дзядку пад 80, сапраўды, але рухавы яшчэ бачу, бадзёры. Жытло ж так сабе, 2 пакойчыкі вадалі на акрузе, дом стары. За дарогу мне сплаціў, павёз на падземцы горад глядзець. Пашвэндаліся пару гадзін, вярнуліся да хаты, спаць леглі. А назаўтра, гляжу, валізу стары пакуе. Ад'ехаць, кажа, мушу на некалькі дзён, дык за гаспадара пабудзеш. Паказаў, што і як рабіць, 200 франкаў пакінуў на кішэнныя выдаткі і паехаў. Вось сяджу я ў самоце, у пустой кватэры, гляджу, як народ за акном сюды-туды сноўдае. На дварэ быў афрыцы, мурынаў ды метысаў паўнютка, рухлівыя ўсе гаманкія. Справа ад акна ўваход у падземку зялёную пашчаю зеўрае. Не надта весела, але добра. Крамка побач, па правіянт далёка цягацца не трэба. Пасядзеў я гадзіны з 3 ў кватэры, схадзіў у краму ды вырашыў цэнтр горада па слядах з дзедам Жульенам, тут так яго завуць, напярэдадні прыкладзеных пашпацыраваць. Дзвярыну прымкнуў і на двор у падземку затым. Еду сабе.
У падземцы іхнія дзверы не механічныя, як у нас, а ўручную адчыняюцца. Завалаводзіўся я на выхадзе з ручкай і праехаў станцыю перасадкі. Мусіў з наступнай на тую насьён вяртацца. Па перасадцы сяжу ў вагоне, прыпынкі чытаю на табло. Да вежы пад'ехалі, народ паваліў з вагона, і я за ўсімі. Ля вежы гамэрня, тлум. Азіяты з маляваннем чапляюцца, тут жа збочна-бярэжныя накіды партрэтаў за дзесятак франкаў робяць. Пачорся я з паўгадзіны ў натоўп, і дай, думаю, яшчэ куды хіснуся. Мапу лініі падземкі разгортваю, каб паглядзець маршруты. Па кішэнях мац, нема акуляраў, забыўся ў дзедавай кватэры. Надпісы ж на мапе драбнюткія, хоць трэсне ад напругі, не прачытаеш. Сяк і так круціў яе і пад ліхтар падыходзіў, і з адлегласці дальназоркасцю мяне зырыў, не даў рады прачытаць. Тут чую раптам, па-польску нехта побач размаўляе. Азіраюся, маладзіца цыбатая цётцы нейкай штосьці тлумачыць. Я да маладзіцы, так і так, маўляў, ці не падкажаце, як да сюртэ першае, што ў голову збілася, жэкнуў трапіць. Да сюртэ, дзівіцца яна, іначай вы дэтэктываў старых начыталіся. Усе на рэваліце яшчэ куды плішчацца, а вам сюртэ давай, з усходу будзеце. Праўда ваша, кажу, а як вы здагадаліся? Па вымаўленні адказвае. Я з Польшчы на 20-м годзе з'ехала, дык нюансы гаворкі неблага улоўліваю. Да сюртэ, кажаце, мне да Нотр-Дама, а гэта таксама, там самым, дык магу прыхапіць вас з сабою, але толькі пешкі пойдзем. Згодная? Канешне, з такой прыгожай дзяўчынай, жанчынай, паночку, я ўжо двойчы была замужам, а я не жанаты. Значыць, пашэнціла вам. Не бойцеся, я горад неблага ведаю, 3-й год тут жыву, пойдзем уздоўж сцены. Вось ідзем. На набярэжнай ціха адно лісце, сярэдзіна кастрычніка шорхае пад нагамі, да вада чутно б'ецца ў рацэ в бетон. Вунь ваша сюртэ. Хочаце збочым, тут побач вельмі прыгожы раён. Праўда, золатам нібыта аддае. Не золатам, а цытрынаю. Так Джойс пісаў. Вы чыталі Джойса? Не. І добра, што не чыталі. Бзікі генія. Усе кажуць, быць-то цікава, а самі адной чытаюць апошнюю частку, як яна ў ложку з мужам. Дарэчы, мяне Мары зваць. А вы што, не зюк па-французску? Не зюк. Кепска. Давядзецца мне паапекавацца вамі. Ці, можа, маеце ўжо апякунку? Апекуна. У сваяка гасцюю, дык апякуецца. Што ж, таксама неблага. 10 хвілін гэтак шпацыруем гамонячы паўгадзіны, і вось на вуліцу шырокую, з самалётамі з абодвух бакоў, як на аэрадроме застаўленую, узбіваемся. Выстава. Мары моршчыцца, глядзіць пад ногі. Абутак зблоціла новы. Французё гэтыя. Не каб траву якую пасеяць, жвірам пасыпаюць усюды. Добра прыцемкі, ніхто не бачыць. Колькі часу? Без чвэрці 6. Мне да хаты трэба. Вы ж да Нотр-Дама збіраліся, нагадваю. Перадумала, не выпадае сёння. А вы можаце са мною ехаць і на наступным прыпынку выйдзеце. Я таксама перадумаў, паеду да хаты. Гэта куды? На вуліцу Аўрон. Дык мы суседзі, я на бульвары Даву, ці не ў 2 кварталах ад вас жыву. Добра, едзем разам, весялей будзе. Мары выцірае сурвэткай туфлі, крочыць да ўвахода падземку. У падземцы тлумна і даволі сцюдзёна, і ўсё шатульне, як на дварэ. Бруднаватага колеру састаў вымыкаецца з тунэля, і мы апынаемся ў вагоне. І прайшло з гадзіны, не прамовіўшы за ўвесь гэты час адно да аднаго ні слова, пад'язджаем да патрэбнай станцыі. Выходзіць нам таксама разам, і я падаю Мары руку. Можна вас праводзіць? Можна, згаджаецца яна, ідзе да сходаў. Толькі ж глядзіце, не заблудзіцеся. Пешкі прыцемкам у гэтым раёне швэндацца не раю. Арабы і чорныя вас не любяць. Чаму? Мабыць, адчуваюць канкурэнцыю, ці яшчэ што. Вас жа ого колькі зараз з усходу. А вунь моя кавярня, там я працую. І што робіце? Я ж кажу, працую афіцыянткай і крыху прыбіральшчыцай. Вы прыбіральшчыцай? А што? Я не такая багатая, каб грэбаваць хоць якім заробкам. Хоць, паверце, лепшыя часы зведала. Бацька на радзіме у польскай аб'яднанай рабочай партыі рабіў.
Штогод до знакомых у Союз ездил. По 15-20 найменів золотых вырабаў за один вояж прывозіў у потайкі на продаж. На мяжы пасведчанне партыйнае торкне мытніку, той і прапусціць без догляду. Таму на час, калі ўсё колдыхнулася, мы пры грашах былі. А потым Мары змыўкае, хмурнее. Словом нешчасце, бацька ў аварыю трапіў, павезлі на лячэнне ў Жэневу да знаёмага лекара-паляка. І не ўдалося ўратаваць, памёр бацька. Неўзабаве і матка следам пайшла. А тым часам грошыкі скончыліся. Вось я пераехала сюды да цёткі. Нумар тэлефона вам даць? Буду вельмі ўдзячны. Які вы цырымонны, наце, можаце патэлефанаваць заўтра, а захочаце, як хочаце, самі глядзіце. Яна паварочваецца да мяне спінаю, шчоўкаючы абцасікамі па засмечаным ходніку, знікае ў праёме між будынкамі. Цытрынава-залаты горад, незважаючы на страту, што заспела мяне толькі што пасярод вуліцы, адзываецца насустрач абыякавым гулам падземкі. Самотны вечар пры экране тэлека не самы лепшы занятак для бязмоўнага чужынца ў такім месцы, як Парыж. За акном віруе разнаколернае вечаровае жыццё, а ты толькі і маеш радасці, што сазіраць яго аскепкі на экране, і добра, калі то яшчэ не якая-небудзь палітычная дыскусія з удзелам субтыльнай, як во гэтая мадам, што так і сыпе фразу за фразай, імпэтна памагаючы сабе жэстамі, раз-пораз кідаецца ў слоўную бойку з гэткім жа апантаным, як сама, апанентам. Імя мадам Мары. Такое ж адно з падвойнага ў дыктаркі. Усе яны тут Мары, ці што? Мары. Рука моя міжволі цягнецца за слухаўкі тэлефона. Это Мары? Так. А вы? Добра, што тэлефанавалі. Я якраз пра вас згадвала. Што-небудзь благое? Не. Думала, чым вы займаецеся. Ну там, дома, у сябе. Кампутарамі. Это добра. Чаму? Гуманітарыя зашмат гамоніць і мала робіць. Прабачце, атрымалася неяк двухсэнсоўна. Паўза, смех. Ды калі мы зноў сустрэнемся? Заўтра можна? Можна. У мяне першая змена, пасля 14 я вольная. Можам спаткацца там, дзе сёння развіталіся. Вам зручна так будзе? Зручна. Тады за сустрэчы. Да сустрэчы. Пі-пі, галава, ціск, напэўна. Субтыльная мадам, відаць, ніколі не сыдзе з экрана. Вечар цягнецца марудна, ды гэта ўжо зусім не тое, што 5 хвілін таму. Зусім не тое. У кавярні цёпла, але занадта тлумна. Пайшоў дождж, і ўсе рынуліся сюды ратавацца ад яго. Не люблю гамэрні, кажа Мары, і абводзіць вачыма цеснае, запоўненае людам памяшканне. Затым рэзка падхопліваецца за століка, ідзе да выхаду. Мне нічога не застаецца, як ісці следам. Вулка, на якую трапляем летні з дзвярэй кавярні, занадта стромая, і Мары, каб не спатыкнуцца на абцасах, бярэ мяне пад руку. Як вам сакры-кёр? Нішто. Шкада тут мала пабылі. У Бога дзён многа. Хочаце, пакажу Пегаль. Чулі пра яе? Крыху. Плошча шэрая і зусім адрозненне ад усяго тут не цытрынавая, мяне не ўражвае, і я кажу пра гэта Мары. Таму што светлавата і ніводнай дзеўкі наўкола, жартуе яна і дадае. А можа таму, што я побач. Яна смяецца. І смех яе абрывісты, крыху нервовы, гучыць як абяцанне. Я схіляю голову да яе твару, лёгка бы незнарок, дакранаюся даланёй да пляча. А вы чуллівы, кажа яна, і запальвае чарговую, можаце не трэцюю за паўгадзіны цыгарэту. Куды зараз? Шкада надвор'е сапсавалася. Можна паехаць да мяне, не надта спадзеючыся на згоду, кажу я. Можна, нечакана згаджаецца Мары і накіроўваецца да ўваходу падземку. Амаль ля самага дзедавага дома нас зноў заспявае дождж. Мары прыхінаецца да мяне, і я выразна адчуваю паўстонкую копту дотык яе грудзей. Двое арабаў, што сядзяць нерухома ля ўваходу ў гатэльчык побач з маім пад'ездам, зачуўшы чужынскую гаману, падымаюцца, праводзяць нас неухвальнымі паглядамі. Які паверх? Другі. Понізу дзвярэй з кватэры ў калідор прабываецца пасак святла. Гэта дзіўна.
адыходзячы вранку, я, добра памятаю, святло скрозь повыключаў. Ты? Прывітанне. Дзед Жульен муляецца, адступае ўглыб коридора. Даруй, такая неспадзяванка. Сябар с сыном приехали с вёски, просились на ночки. Мы на Монте-Кассино разом воевали, так не мог же я отмовить. Так что заведу тебя в отель до Ахмеда, и он не винен все и то, бесплаты пустить. Уране сябрук мой з'едзе, и ты вернешься. Только одну ночь. Пробач, ты не один? Это Мары, кажу я, и быццам імкнучыся загладзіць немаведама якую правіну, дадаю. И на Полька. Амаль земляки, вось і добра. Дзед вывозіць нас з Мары на двор, загадвае чакаць яго, а сам тэпае ў гатэль. Праз акно бачна, як ён, пакашліваючы ў кулак, даводзіць штосьці ў рэцэпцыі сярэдніх гадоў арабу. Той згодна хітае галавою, з цікавасцю зіркае распораз на мяне і Мары. Дзед дае нам знак, каб уваходзілі, і вось мы ў фае. Мужчына здымае з дашчэчкі ключ на громністай морквенной бірульцы, падае мне. Мерсі. «Пожалуйста», — отказывая он, и, почешившись хвилину с моего удивления, гушно зазначая. «Россия? Хорошо. Я учился в России. Доброй ночи». «Я с Беларуси», — вдокладняю я, и он сдивленно моргая в очима. Затем мы по чарзе развитываемся с дедом Жульеном и идем до лифта. Тесная кабинка с диванком на подлозе поволі сунецца вгору, спыняецца акурат насупраць дзвярэй. Нумар, як і кабіна ліфта, вельмі цесны. Дваім між сцяной і ложкам не размінуцца. Да таго ж з акна даносіцца несупынны гул. Мары зачыняе акно, кладзецца да гары на адзін з хісткіх, накрытых прапаленаю капай ложкаў. «Здымы мне туфлі», кажа, і падымае ногі на канап. Пацалунак доўгі і жарстлівы, як доўгачаканы сонечны прамень сярод дажджлівых дзён. «Пачакай, я памыюся». Яна ідзе ў ванны пакой, не зачыніўшы за сабой дзвярэй, адкручвае кран. Рэзенькая пара, перакотваючыся хвалямі, паволі выплывае ў калідор. Яе покліч уладны і патрабавальны. Я зрываю сябе адзенне, не бачачы нічога перад сабою, кідаюся ў яго салодкія, як водар парыжскіх бульвараў, абдымкі. Потым мы моўчкі ляжым на ложку, думаем кожны пра сваё. Нарэшце Мары падымаецца. «Куды ты?» Я обхоплюю ее за стан, притискаю до сябе. «Пусти!» И наш нарыч рукою у сумочцы достае футурал с тонометром. Тиск трэба змерыць. Раптам подскочыў з такой болтузні. Зашчапка змыкаецца на запясце, апарат, помаўчаўшы хвіліну, выдае танюткі піск. «Кепска, 140 на 90. Хочаш, табе змерым?» «У мяне будзе нізкі, я ведаю». Яна прышпыльвае апарат мне да рукі, засяроджана глядзіць на лічыльнік. «Сапраўды, 110 на 70. Я ж казаў, ты што, заўсёды носіш тонометр з сабою?» «А што тут дрэннага? Мала што можа здарыцца ў любую хвіліну. І думай тады, куды кінуцца. Дзіўная ты, дзіўная, яшчэ скажы дзівакаватая. Усё, я пайшла, пашукай сабе іншую, нармальную». «Мары, ты што?» Я хапаю яе за руку, каб утрымаць, але дарэмна. Яна апранаецца і ідзе да дзвярэй. «Мары!» Я выскокваю следам за ёю ў калідор, але ў ліфт уціснуцца не паспяваю. А калі збегаю надол, каб хоць па-чалавечы развітацца, яе ўжо там няма. «Была и нет», саркастычна усмехается, кажа Ахмед. «У этих коммунистов такие красивые дочки». А 10-й раніцы дзедавы госць адыходзіць. Я зноў вяртаюся ў кватэру. Дзед стаіць ля пліты, смажыць яешню. «Ну як, было ў гатэлі? Добра спалася?» «Добра». «Чаму такі сумны? Не паладзіў з дзеўкай? Нічога, здараецца. Схадзі куды-небудзь. У Лоўры па абедзе квіткі на палову таннейшыя, як зранку. Лепш проста пагуляю на вуліцы. Як хочаш, толькі не бадзяйся доўга». На дворе смужно, але тепло, а драўчукоў з бочвулкі падымаюцца ў гору і тут же рассеиваются падхопленыя вятрыскам клубы пары. Ля дзвярэй кавярні, дзе працуе Мары, малады араб у бэжавай камізэльцы чытае газету. За акном Мары, яна стаіць спінаю да ўвахода, разлівае па кубках пітво. Хлопец-араб адрываецца ад чытання, лёгкая усмешка крывіць яго без таго крываватыя са жнарам ад носа да падбароддзя вусны.
Ён колькі хвілін пранікліва глядзіць на мяне, затым кідае газету ў сметніцу і знікае за домом. Ты? Мары выпростваецца, прыкрывае далонню гузак на левай скроні. Што гэта? Хто гэта зрабіў? Муж, хто яшчэ? Гаспадар гатэля перадаў яму, што бачыў мяне з табою. Яна з трывогаю зіркаю ў акно, закрывае гузак пасмай валасоў. Чаго ты прыйшоў? Пабачыць цябе. Учора гэтак не па-чалавечы разбегліся. Вось зараз пляціць мой, будзе табе па-чалавечы. Ты не сказала, што замужам. Я гэта не сказала. Чым ты слухаў? Сказала, была двойчы. Наогул мы з Люка даўно разышліся, а ён працягвае лічыць мяне сваёй уласнасцю. Слухай, прашу цябе, ідзі адсюль і больш не вяртайся. Не то будзе блага. У Люка ўсюды сябры, ад іх не схаваешся. Я не хачу, каб у цябе праз мяне былі непрыемнасці. Ідзі. Мы маглі б паспрабаваць? Што паспрабаваць? Сустракацца далей? Які ў гэтым сэнс? Да таго ж мы зусім розныя. У мяне 140 ціск, у цябе 110. Яна схіляецца да майго плеча, падштурхоўваючы да выхаду, ды кранаецца даланёю да шыі. Лёгкі бы дотык крыла анёла пацалунак апякае маю шчаку. Бывай, бывай, кажу я паўжартам. Мне ўсё яшчэ здаецца, што развітальная гэта сцэна проста гульня. Шкада, што так. Дзед Жульен запавольвае крок, глядзіць з-пад рукі на вежу. Спадзяюся, табе падабаецца Парыж? Падабаецца. Рай цытрынавага колеру. Што? Вельмі прыгожы горад. Ну добра. Стары ідзе назад, я чакаўшы хвіліну-другую, зварочваю двор Мары. Дзверы адчыняе высокая худая жанчына са стомленым крыху пагадлівым позіркам. Я хачу пабачыць Мары, мадам. Апярэджваючы запытанне па-французску, кажу я па-польску. Яна дома? Мары ўжо 2 дні, як у Польшчы. Жанчына недаверліва глядзіць на мяне. А вы хто будзеце? Яе прыяцель. Вы спазніліся. Вусны жанчыны кранаюць мешка. Вось так. Прабачце. Нічога. Яна адступае ад дзвярэй, пасоўваецца да самага парога, моцна трымаецца за зашчапку, быццам баіцца, каб я сілю не варваўся ў кватэру. І дадае. Калі вы ад Люка, перадайце яму, што Марыся больш ні ў Парыж, ні тым больш да яго не вернецца. Так усё і скончылася. Я з'ехаў з Парыжа на наступны дзень пасля размовы з кабетаю і больш пра Мары нічога не чуў. Неяк напісаў дзеду Жульену, прасіў, каб даведаўся пра яе, але было запозна. Ліст вярнуўся з пазнакаю, адрасат памёр. Цяпер я працую ў тым самым банку, што і раней. У вольны час памагаю ўсё той жа начальніцы ухожвацца на лецішчы. А калі яе патрабавальнасць робіцца невыноснай, дастаю станометр і меру сабе ціск. І яна просіць змерыць і ёй. Я раблю гэта ахвотна, бо кожнага разу, седзячы насупраць яе і сціскаючы грушу танометра, бачу перад сабой Мары. І згадваю словы яе пра тое, якія мы розныя. Бачу яе, але з кожным днём усё менш і менш выразна. Магчыма, настане дзень, калі ўвогуле перастану бачыць. І тады, верагодна, горкі досвед нарэшце перастане мець нада мною такую ўладу, як цяпер. Верагодна.